мастацтва і BMX цудоўна дапаўняюць адзін аднаго і дазваляюць глядзець на рэчы з розных бакоў. Мне здаецца, я магу зрабіць нешта новае і ўпісаць гэта ў фармат мерапрыемства. BMX даў мне вельмі шмат. Гэта вельмі цудоўны спосаб самавыяўлення, шмат новых знаёмстваў, яркіх эмоцыяў, але ён трохі забірае здароўе. Напэўна, такіх момантаў не было. Былі працяглыя паўзы, але не больш за тое. Для мяне гэта новы вопыт, не зусім стандартны фармат. Мне падабаецца прыняць удзел у гэтым спаборніцтве і зрабіць нешта новае. Перш за ўсё, гэта не здавацца, ажыццяўляць усё тое, што задумаў у думках, і не баяцца падаць. Для мяне важней захаваць свабоду і задавальнення, таму яшчэ не заўсёды моцны трюк дае больш эмоцый, чым якая-небудзь простая рэч. Сумна гэта, але гэта выбар кожнага. На жаль, BMX гэта не той від спорта, якім ты можаш займацца, калі ты ўжо не малады. Рабіць тое, што прыносіць тебе задавальненне, і не гнацца за модай. Катацца на сёрфе. Just on my